Гэта даволі складаная партыя. Вы можаце граць значна прасцей. Зараз я пакажу самы просты варыянт. Прынцыпова, гэта ўсё, што вам трэба ведаць. Але Саша Памідораў настойвае, што вось гэтую малітву, якую ён чытае у сярэдзіне песні, трэба граць не на 4 акорды, а толькі на 2. Гэтыя 2 акорда. АМ і ЕМ. Вось гэтыя 2 акорды. Яшчэ раз пакажу вам, як граць гэтую песню і паспрабую растлумачыць тое, што вы называеце боем.